Сёння намеснік старшыні Гомельскага аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў сустрэўся з работнікамі сацыяльнай сферы Веткаўскага раёна. У першую чаргу закранулі тэму развіцця галіны адукацыі, стварэння аграрных класаў, удзел школьнікаў у алімпіядах, здача рэпетыцыйнага і цэнтралізаванага тэсціравання, тое, на што трэба звярнуць увагу. Таксама згадалі і тэму замацавання маладых спецыялістаў на месцах і, вядома, забеспячэння даступным арэндным жыллём для іх. Вы понимаете, что в следующем году или в этом году, да, то есть у вас придут медики, у вас придут работники сельского хозяйства по целевым направлениям, нецелевым направлениям, по распределению. И у вас есть вот здесь недостаток, здесь есть жилье. Есть там серьезное хозяйство, условно, Гомельэнерго, да, то есть, соответственно, у них есть жилье, они узких специалистов, там, животноводов, полеводов, да, то есть кого-то привлекают, вы им даете жилье, они оставляют, закрепляются, там, молодые семьи и все остальное. Не абдзялілі ўвагай і сферу аховы здароўя. Пытанняў тут было няшмат. Вывад з эксплуатацыі непрацуючых ліфтаў, аднаўленне даху раённай бальніцы. Актуальным на дадзены момант з'яўляецца і пытанне гарачага водазабеспячэння. Решается вопрос с горячим водоснабжением на наших фельдшерско-акушерских пунктах. На сегодняшний день мы проводим закупку по проточным водонагревателям и по бойлерам. И в ближайшие, я думаю, что пару-тройку месяцев мы этот вопрос закроем. И наши все фельдшерско-акушерские пункты, каждый кабинет будет обеспечен горячим водоснабжением. Таксама былі агучаны пытанні і ў іншых сферах: культура, спорт, ідэалогія. Калі браць у цэлым, Веткаўшчына на сённяшні дзень добра выглядае сярод усіх раёнаў вобласці, адзначыў Дмітрый Алейнікаў.